Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Абмяркоўваць зараз будзем з маімі гасцямі. У мяне сёння на сувязі ганаровы юрыст Беларусі, былы суддзя Канстытуцыйнага суда Михаил Пастухов і старшыня беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі Грамада Ігор Барысаў. Добрый дзень, шановное гаспадарства. Гаварыць мы сёння будзем пра тую сітуацыю, якую патрапілі і ў якую патрапяць хутчэй за ўсё палітычныя партыі, дзякуючы тым новациям, проектам, прапановам, якія ідуць з боку улады. Але пачну я, можа быць, крыху з іншага. Учора вечарам стала вядома, што быў затрыманы лідар партыі Беларускі народны фронт Рыгор Кастусёў. Сёння стала вядома, што ён знаходзіцца ў СІЗА КДБ і яго вінавацяць па крымінальным артыкуле 342. Гэта арганізацыя там дзеянняў, ледзь не абвінавачваюць у спробе там ці намеры захопу улады, я так разумею. Спадар Михаил, можа быць, вы пракаментуеце гэтую сітуацыю з пункту гледжання юрыста з аднаго боку, і чалавека, які звязаны з палітыкай з другога. Да, для меня это неожиданная совершенно информация, потому что я знаю Григория Кастусева как такого очень умеренного политика, достаточно прагматичного, который действует в рамках законодательства и, кажется, абсолютно на ровном месте сразу уголовное дело по этой такой распространившейся в Беларуси статье 342. Это организация и участие, в групповых действиях, нарушающих общественный порядок. Ничего партия не организовывала. БНФ, насколько я знаю, каких-то несанкционированных мероприятий, никакой литературы экстремистской, враждебной власти не распространяла. Поэтому это для меня просто шок какой-то. Оснований для возбуждения такого дела в отношении Григория Кастусева я лично не вижу. И очень сомневаюсь, что в последующем такие основания найдутся. Наколькі я ведаю, ўсё ж таки партыя БНФ, хай не асабіста Рыгор Кастусёў, але партыя БНФ была сярод падпісантаў заяўнікаў як на дзень волі, так і зараз на чарнобыльскі шлях. Можа быть, гэта подставы? Дмитрий, может быть так, да, действительно, это может уже по прошествии времени нанесли, так сказать, запоздалый удар. Но это прежде всего, конечно, удар по одной из оппозиционных политических партий, которая может, как-то играть какую-то роль в активизации общественной и политической жизни. Можно сказать, что это какие-то превентивные, в то же время и запоздалые удары по каким-то объединениям граждан, которые могут потенциально представлять какую-то угрозу действующей власти. Ігор, як кіраўнік партыі, гэтая навіна, гэтая сітуацыя з калегам, хай там яны правыя, вы левыя, ўсё ж таки, але калега, партыйны калега, як гэта ўспрымаецца з пункту гледжання сітуацыі з партыяй, з апозіцыяй? Я бы яшчэ сказаў больш яшчэ Рыгор Андреевич земляк, тому што нашы родныя з суседніх вёсак, таму тут ўсё вельмі блізка. І, конечно, гэта шок, што адбываецца, таму што фактычна, на маю думку, зараз наносяцца прэвентыўныя ўдары за сам факт прыналежнасці да апазіцыйных дэмакратычных арганізацый. І тое, што напярэдадні дня волі было зняволенне адміністрацыйнае у некаторых кіраўнікоў
палітычных партый. Я думаю, гэта быў такі пасыл. Што некаторых, Ігора Барысава канкрэтна, в тым ліку і зараз, конечно, удар па партыі Беларускі народны фронт. Гэта пасыл у тым ліку грамадству, на мою думку, і спроба разбалансаваць арганізацыі напярэдадні прыняцця новага закона о палітычных партыях і таксама напярэдадні надыходзячай выбарчай кампаніі ў мясцовыя саветы дэпутатаў. То бок усе чакаюць, што пасля прыняцця закона, так званай палаткай новай рэдакцыі, будзе праведзена перарэгістрацыя палітычных партый, і не выключаецца, што некаторыя павінны будуць, скажем, пасці ахвярамі на змаганні за дэмакратыю у Беларусі, таму што будуць знойдзены альбо фармальныя, альбо нефармальныя прычэпкі, на маю думку, я выказваю сваё меркаванне. І, конечно, некаторыя не дойдуць да самой выбарчай кампаніі. Таму вот тут я не ўключаю у тым лікі такія пасылы, таму што затрымаць Григора Андреевича па 342 артыкулу, як Михаил Иванович сказаў, сапраўды умеранага палітыка, які гатовы размаўляць, гатовы весці дыалог у тым ліку з уладай, і не адзін раз ён гэта даказваў, паказваў, праяўляў, які разумее, што такое працэдурныя моманты, і взяць яго і абвінаваціць то, што ён рыхтаваў захоп улады, гэта пытанне як? Праз удзел у выбарчай кампаніі, да, якая гарантуецца і выбарчым кодэксам і Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, ты ўдзельнічаеш, і за гэта цябе фактычна садзяць? Я ніколі не чуў, каб ён казаў штосьці, што трэба зрынаць гэтую уладу. Я ніколі не чуў нечага падобнага ад кіраўнікоў іншых дэмакратычных партый у падобных заяў у публічным дыскурсе, таму што сам статус афіцыйны, ён прымушае да паслядоўнай палітыкі, накіраванай на дыалог, нават з гэтым рэжымам, які ніхто з дэмакратычнага лагера не падтрымлівае. Практыка апошніх часоў паказвае, што калі ты удзельнічаеш у выбарах афіцыйна як прэтэндэнт, кандыдат, то аўтаматычна гэта ўспрымаецца як спроба захопу ўлады. Не змены, захоп, тут складана знайсці логіку, тому што адбываецца кансалідацыя улады, і, натуральна, любы пасыл, любое дзеянне, якое для іх нервуе і нават патэнцыйна накіравана на тое, што можа змяніцца статус-кво, хай сабе ў выніку свабодных справядлівых выбараў, натуральна, іх это бянтэжыць, яны б хацелі ўзяць усе працэсы пад татальны кантроль, альбо проста паказаць, што некаторыя палітычныя арганізацыі альбо ініцыятывы, яны ўвогуле не маюць права на існаванне, бо з'яўляюцца з пазіцыі іх дэструктыўнымі. Часам можна было чуць рыторыку Александра Лукашенко адносна таго, што вот яны хочуць, не будзе мяне, не будзе там дзяржавы. На самой справе гэта памылковая пазіцыя, таму што дзяржава адназначна пры любым раскладзе яна будзе. Іншая справа, што якія будуць рэформы і якія законы будуць прынятыя, накіраваныя на далейшае развіццё самой дзяржавы. І натуральна, што такая суперпрэзідэнцкая мадэль улады і аўтарытарны стыль кіравання Александра Лукашенко, натуральна, я меркую, для будучай Беларусі ён проста непрымальны. І вось гэтыя рэчы, яны будуць, конечно, нівеліраваны. Михаил Иванович, а ці не падаецца вам, што напярэдадні прыняцця нового законопроекта о палітычных партыях, напярэдадні гэтай перарэгістрацыі, на фоне заяў Лукашэнкі, які прагучалі дзень таму па палітычных пытаннях, што каго нам трэба, каго нам не трэба, каму можна, каму не можна, гэтыя яго развагі. Можа, такім чынам ідзе зачыстка? Зараз ужо зачысціць, прыбраць кіраўнікоў, прыціснуць, а потым сказаць, дык тут і няма каго рэгістраваць, якое БНФ, тут тэрарыст сядзіць у ШІЗА КДБ, старшыня, гэты ўвогуле крымінальнік з вялікім прошлым, што іх рэгістраваць, нават і глядзець на іх не будзем. Фактически так получается, что мы наблюдаем уже достаточно длительное время процесс зачистки сначала активистов, которые выходят на улицу, участвуют в каких-то, может быть, акциях, потом просто руководителей партии, которые могут быть лидерами
в будущем времени могут участвовать в выборах в парламент, местные органы власти. Вот фактически мы наблюдаем действительно зачистку оставшихся, ну, так сказать, представителей оппозиции. Вот. И даже последние эти события, когда без всяких оснований вот, задерживают, условно говоря, лидера партии БСДП Громада Борисова, или вот как произошло это вчера, задерживают Костусева без всяких оснований, но это как раз вот позволяет говорить о том, что это не что иное, как действительно зачистка. И фактически лишаются возможности действующие политические партии проявлять себя как-то на политической арене, в том числе участвуя в различных выборах и прочих легальных мероприятиях. А як вам падаецца вот мэта гэтых дзеянняў? Ну, зразумела, можа быць там апанентаў прыціснуць, это зразумела, але на фоне, ну, калі мы глядзім на пытанне праз прызму законапраекта аб палітычных партыях, можа быць, гэты законапраект распрацаваны вот там где-то дзяржаўнымі гэтымі установамі, хто там распрацоўваў там Мін'юст, Міністерство юстиции, так. Да, вот яны распрацавалі такі ліберальны закон і такі, можа быць, які дае столькі магчымасцяў і адкрывае столькі дзвярэй, што зараз яны хочуць вот троху падчысціць партыі, нейкія там прыбраць, каб тыя, хто застануцца, маглі напоўніцу карыстацца гэтым ліберальным законам. Вы яго бачылі, гэты законапраект? Да, мы, партия активно участвовала вот в этом процессе обсуждения поправок закона о политических партиях и, более того, предложила свое альтернативное видение изменений закона о партиях. Вот поэтому мы наблюдали... Давайте мы про вот да, какие ваши пропановы позднее, а что... Со стороны власти мы наблюдали, наоборот, ухудшение условий для деятельности партии, усиление контроля за всеми мероприятиями партиями, особенно жесткий контроль, это, значит, за финансовыми источниками, за счет чего партии существуют. Ужесточаются требования к регистрации организационных структур, вот, требуется, чтобы были юридические адреса в организациях. То есть мы не наблюдали либерализации. Наоборот, судя по этим поправкам, которые готовятся в закон о партиях, идет ужесточение условий для организации деятельности партии. Либеральных там положений каких-то я не заметил. Ну, вот, глядите, калі пачытаць того ж самого Олега Гайдукевича, што ён піша выступы там свае у Фейсбуку, лідера ліберальна-дэмакратычнай партыі, фінансаванне толькі вот мясцовае, той, хто з-за мяжы якое фінансаванне рэзаць пад нож, толькі жывеш у Беларусі, можаш рэгістраваць партыю і гэтак далей, гэтак далей. Ну вот ім-то, відаць, няма чаго баяцца, ні фінансавання, ні там наконт фінансавання, ні ўсяго астатняга. А вам вот гэты новы закон прапанаваны Мін'юстам? Ну, я думаю, что тут да Олега Гайдукевича хутчэй за ўсё першае пытанне павінна ўзнікнуць. Хто крычыць больш всіх, той, напэўна, нейкае фінансаванне мае. І калі у яго няма доступу да еўрапейскага, то трэба, напэўна, шукаць расійскае. Унёскі ад сябраў партыі. Вот. Але тыя палітычныя арганізацыі, якія ёсць, я ніколі не бачыў, каб яны хоць адна фінансавалася з-за мяжа, тому што гэта перша забаронена дзеючымі заканадаўствамі. Па-другое, ні адна іншая арганізацыя не будзе наўпрост падобным займацца, таму што палітычныя партыі, узровень супрацоўніцтва паміж палітычнымі партыямі, які ёсць еўрапейскімі, не толькі, ён заключаецца ў прыналежнасці да міжнародных арганізацый, так і, скажем, выпрацоўкі агульных канцэпцый, там, бачання развіцця, там, скажем, альбо сацыял-дэмакратыі, альбо там лібералізму, так, но адпаведна двухбаковае далейшае супрацоўніцтва. Калі казаць пра Міністэрства юстыцыі, якое на першым пачатку, да, мы там удзельнічалі, Міхайл Іванович дапамагаў экспертна нам абгрунтоўваць пазіцыю, то спачатку там гутарка ішла пра тое, што скараціць увогуле колькасць заснавальнікаў для палітычных партый, там, каб не 1000 было, былі прапановы
по 500, але ну нібыта такі рабочий варіант. Это, святая лічба, не кранайце. Рабочий варіант быў 800 сябраў. То зараз рыторыка абсолютно змянілася. Учора літаральна чуў Вадзіма Гігіна, ён казаў, што абмяркоўваюцца два варыянты: альбо пакінуць 1000, альбо павялічыць да 3000 сябраў. Матывуецца тым, што нібыта 3000 сябраў, калі яны плацяць сяброўскія складкі, то гэта дастаткова для таго, каб партыя там існавала там, і напэўна, я так мяркую, і бухгалтару заробак, і кіраўніку заробак, там і ўтрыманне гэтых офісаў. То я хочу сказаць, што такі дылетанцкі падыход чалавека, які ну не ведае, што такое партыйнае напэўна будаўніцтва там і існаванне, што за сяброўская складка ніколі ў жыцці партыю на наплыву не утрымаеш. І гэта не больш чым 5, максімум 10% прыбытку для існавання партыі, якія атрымліваюць арганізацыі, скажем, якія маюць дзяржаўнае фінансаванне. Таму што за гэтыя грошы ты ніякім жыцці не выжывеш. І другі момант, што далёка не все з тых, напрыклад, 3000 сябраў будуць плаціць гэтыя сяброўскія складкі. Толькі калі гэта не будзе зроблена так, як яны зараз абмяркоўваюць, каб, напрыклад, Белую Русь зрабіць палітычнай партыі, зрабіць па зараз у нас адміністрацыйны прынцып, да, рэгістрацыя адміністрацыйна-тэрытарыяльная. Напрыклад, ёсць там Быхаў, значит, Быхаўскі раён, Быхаўская раённая арганізацыя. То зараз прапаноўваецца такі варыянт у сувязі з тым, што ў Белай Русі вельмі шмат разнастайных філій на прамысловых прадпрыемствах, ужо і па вытворчай прыкмеце зрабіць вось гэта рэгістрацыю там суполак. А гэта сведчыць пра тое, што калі на прадпрыемстве будзе з'яўляцца падобныя філіі арганізацыі, то там заўсёды ёсць бухгалтэрія. І мы ведаем, як гэта працуе. Калі ты сябра Белай Русі, калі ласка, вот мы у цябе заробка там вылічваем. Як на чырвоны крыж. Адназначна. А цяпер ты сябра вось гэтай партыі, значит, і яшчэ мы у цябе вылічым. Тому што я мяркую, што Белая Русь, яна застанецца як грамадская арганізацыя, не ўключаю, што яна і будзе таксама функцыянаваць як палітычная партыя. Таму што адна справа, все ж таки грамадская арганізацыя гэта больш шырокі удзел, а палітычная партыя гэта ўжо больш крышталізаваная супольнасць, якая гатовая, кажуць, удзельнічаць актыўна у палітыцы. Так? І гэта заўсёды значна меншая супольнасць. І гэта відавочна па нашаму досведу, як мы таксама працуем, шукаем актывістаў, і як яны знаходзяцца, што, напрыклад, з 1000 чалавек актыўна займацца палітыкай, згодны там, ну, новых, напрыклад, да якіх мы там адресна звяртаемся, там максімум там 2-3 чалавекі. Скажем, і вось гэта той адсеў, які паказвае, што адна справа належыць да супольнасці, іншая справа там ужо быць, скажем, больш актыўна там сябрам партыі. Адносна затрымання Рыгора Кастусёва я бы тут, напэўна, звязваў, яшчэ проста думка такая з'явілася, што не ўключаю, што это можа быць звязана з ланцугом і знікнення Александра Федуты, палітолага, так? І не выключаю, што нас можа чакаць таксама знікнення альбо арышт іншых асобаў. Таму што не так давно, дзень ці два таму, Владзімір Макей, ён сказаў, што будзе граміць грамадзянскую супольнасць. І ў нейкай ступені гэта ўсё выглядае так, што вот яны зараз будуць браць у закладнікі, да, рэжым будзе браць у закладнікі нейкіх ключавых асобаў, з якімі потым будзе гандлявацца з захадам адносна таго, там, вы хочаце санкцыі, вот мы зараз бярем тут закладнікі. Прыпыняеце санкцыі, мы тады, напэўна, будзем выпускаць. Гэта адзін у тым ліку... І так ужо 350, колькі там? 53. 53 чалавекі. Да, ну 353, кажуць, але да гэтага не было, там, скажем, як гэта сказаць, ну, узроўня там кіраўнікоў партыі, там, ці сапраўды паспяховых паліттэхнолагаў. Адзіны паспяховы паліттэхнолаг у Беларусі — это Александр Федута, потому што ён мае адзіную гісторыю поспеха. Больше не палітыка, а аналітик. Ну, да, паліттэхнолаг, таму што ён адзіны, хто прывёў, ну, фактычна спрыяў таму, каб да ўлады прыйшоў Александр Лукашенко. І, натуральна, яго, не выключаю, з'яўлення ў Расіі напужала уладу, таму што, ну, яна, напэўна, ацаніла яго патэнцыял. Я не выключаю, што быў затрыманы, хутчэй за ўсё, па лініі ФСБ, і хутчэй за ўсё будзе дэпартаваны ў Беларусь, як гэта было з іншымі актывістамі, бо гэты канал ужо таксама ўзаемадзеяння, супрацоўніцтва адпрацаваны.
Вот, конечно, все переживаем и за лёс Рыгора Кастусёва и Александра Федута, и за тых больш за 350 чалавек, якія знаходзяцца на мою думку, у бальшыні выпадках надуманых прычынах. Вот. І, натуральна, тут я узгадаю одну з петыцый, якая зараз ёсць. Збіраецца петыцыя ў дачыненні атэстацыі супрацоўнікаў міліцыі, да, там у горадзе Пінску, там уже больш за 3000 чалавек падпісалі гэту петыцыю, а адносна таго, наколькі яны кваліфікаваныя. Што тут не так паглядзіш, не так што-то там аступішся і гэтак далей, уже супрацоўнікі міліцыі табе выстаўляюць маральную шкоду, там тысячныя вось гэтыя памеры. Так пытанне, што это такая за міліцыя, якая там баіцца, вот, умоўна кажучы, дотыка нейкага там. Ладно, дотыка. Погляду. Іх уже адразу нервовы шок, стрэс і спаць не могуць. Гэта тады ўжо пытанне пра прыдатнасці да службы ў такіх структурах. Нічога вы не разумееце. Яны іх не запалохаеш все адно. Поэтому вот выставяць табе і не запалохаюцца. Дарэчы, вось зараз прагучала фактычна адказ ад Ігара на пытанне, чаму БСДПГ не падтрымлівае грамадзянскія ініцыятывы на базе сваіх офісаў, сходы ініцыятыўных груп, зборы подпісаў і гэтак далей. Чаму? Мы абсалютна падтрымлівалі падобныя ініцыятывы і нашмат на якіх нашых офісах яны фактычна становились цэнтрам, скажем, грамадзянскай дзейнасці. Я не буду пералічваць гэта, але тыя, хто былі на нашых офісах, і на цэнтральным мінскім, і на рэгіянальным, яны гэта пацвердзяць. Але зараз такая сітуацыя, што пасля, у тым ліку, пасля пагромаў магілёўскага офісу, наколькі гэта бяспечна ўжо збірацца на партыйных офісах і займацца ўвогуле партыйнай дзейнасцю. Нават не для саміх партыйцаў, а для тых, хто туды прыходзіць. Да. Давайте вернемся да першапачатковай тэмы недазатрымання Кастусёва, хаця гэта, конечно, вельмі важная тэма, мы сочым за тым, што там адбываецца, а да праекта закона о палітычных партыях. Я ведаю, што ваша партыя, Беларуская сацыял-дэмакратычная грамада, падрыхтавала свой адказ, так бы мовіць, на законапраект, распрацаваны Мін'юстам. Мін'юсту перадалі, то есть, і якія асноўныя, скажем, не прэтэнзіі, а прапановы ваши, якія вы, вот у іх ёсць так, а вы прапануеце вось так, Михаил Иванович. Я одну ремарку ставлю. Михаил Иванович, он раскажа про то, што рыхтуецца, а Мін'юсту гэта вот якраз таки, карыстаючись магчымасцю, да, у Еўрарадыё, вот гэта упершыню вось гэты документ прэзентоўваецца, і ён будзе рассылацца ад завтрашняга дня, у тым ліку ў Мін'юст і у іншыя дзяржаўныя органы. Михаил Иванович. Да, это был наш как бы ответ Министерству юстиции на те предложения, которые предлагалось внести в закон о партиях. Мы посчитали, что необходимо создать лучшие условия для деятельности существующих партий, потому что в таких условиях, как сейчас происходит, партии, в принципе, не могут развиваться, они могут только в лучшем случае выживать. Вот. И что необходимо для развития партии, это мы полагали все-таки то, что должна быть какое-то финансирование со стороны государства, как это принято в европейских странах, вот, что должны быть облегчены условия для создания партии. Во всяком случае, численный состав для регистрации партии должен быть не 1000 членов, но ниже. В законе о партиях 1994 года было всего 500 заявников. Это, мы полагаем, вполне достаточно. Также мы полагали, что необходимо расширить права партии, что партии должны более активно участвовать во всех государственных делах, в том числе могут вносить непосредственно в парламент проекты законов, обращаться в Конституционный суд с предложениями проверить соответствие Конституции тех или иных нормативно-правовых актов. Вот, партии должны быть шире представлены в избирательных комиссиях, причем не
путем случайного там попадания каких-то там представителей партии, а именно гарантированное право должны иметь партии, участвующие в выборы, быть представлены и в региональных избирательных комиссиях, и самое важное, в Центральной избирательной комиссии. Вот. Партии должны иметь больше гарантий защиты своих интересов. Вот. Поэтому необходимо, чтобы, может быть, Конституционный суд мог защищать интересы партии, разрешать спорные какие-то вопросы. Необходимо также облегчить процедуру регистрации региональных организаций, вот, разрешить большее сотрудничество партий с зарубежными партиями. То есть партии должны быть более активными субъектами политической жизни. Вот, мы это предлагали, и в качестве основы изменений и дополнений мы предлагали взять закон о политических партиях 1994 года, который был более-менее еще, ну, скажем так, демократичным. Последующие поправки в этот закон привели к тому, что партии вынуждены были просто существовать в каком-то гетто, политическом гетто, потому что никакие инициативы, так сказать, активные властями от партии не приветствовались, и наступали соответствующие репрессии, особенно в отношении руководителей партии и активных ее членов. Ну, Михаил Иванович, вот до вас питання як до юриста з одного боку, з другого боку, як все-таки до сябра партії Білоруська соціал-демократична громада. Ігор, Білоруська соціал-демократична партія громада. Да. Ігор все ж таки больш політик, а ви як юрист. Калі будзе, ну, да прыкладу, прыняты без зменаў законопроект, распрацаваны Мін'юстам аб палітычных партыях Беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі грамада, там будзе месца? Яна застанецца жыць? Вот возьмем так. Да, проблематично. Я думаю, что эти поправки как раз вносятся для того, чтобы воспрепятствовать оппозиционным политическим партиям существовать дальше. Вот это, вот Игорь уже говорил, что, возможно, повысить численность партии до 3000, при том, что сейчас партии на уровне где-то вот 1000 с небольшим членов, и резко увеличить в 3 раза численность, короткое время перерегистрации будет очень трудно. И самое главное, что я хочу подчеркнуть, юридический такой аспект, что если будет приняты поправки в закон о партии в новой редакции, вот, то это автоматически может привести к перерегистрации партии. Вот, это значит, что надо выполнить новые требования к численности, к регистрации, территориальных структур, может быть, еще какие-то требования. Вот. И Министерство юстиции в данном случае будет хозяином. Может предъявить какие-то необоснованные требования, может быть, найти какие-то нарушения формальные, в том числе в составе членов партии. Проблемы могут быть с формированием юридических адресов. Вот. То есть оппозиционные партии очень сильно рискуют перестать быть зарегистрированными партиями на основании нового закона о партиях. Добра, пытанне, можа быць, крыху у працяг, не па-іншаму, а ў працяг. Вот на сёння у нас колькі? 15 партый у краіне. Калі гэты закон будзе прыняты без зменаў, колькі застанецца, на ваш погляд? Так, ну, сказать трудно, но во всяком случае где-то оппозиционных партий, ну, тоже так, грубо говоря, где-то 5 таких партий отчетливых, да, Игорь, возможно. Вот, можно их и назвать, а можно не называть, чтобы, так сказать, сами думали, кто хочет. Вот, я думаю, что из этих 15, ну, максимум 5 может получить регистрацию. Ну, тоже могу называть, а могу не называть. Назовите, хай вот просто цікаво ваше. Ну, например, я представляю, что, конечно, большие шансы быть зарегистрированы, например, есть у Коммунистической партии Беларуси, у Либерально-демократической партии, ну, может быть, еще там Республиканской партии Труда и Справедливости, может быть, Патриотической партии. Ну, это, так сказать, уже может быть проблематичнее. Но самое главное, что может
какие последствия наступить после перерегистрации, то, что могут зарегистрированы совершенно новые партии. Совершенно новые партии. Ну, наприклад, партія Бабарики. Не-не, мається на увазі Ну, партія я прежде «Белая Русь», всего хочу хочу сказать, да, об общественном объединении «Беларусь», в составе которого достаточно много госслужащих, которые, в принципе, не должны быть членами партии. Поэтому где-то формальная их численность порядка 180 тысяч, насколько я знаю, в этом объединении. Но 3 тысячи, 5 тысяч вполне найдется для формирования партии. Нельзя исключить, что, да, могут быть пророссийские партии зарегистрированы. Вот. Такой вариант нельзя исключить. Вот. Останутся лояльные к власти партии. То есть, ну, партии 5, но, может, больше останется, и эти партии получат право быть представленными в новом составе парламента. Я, может быть, помыляюсь, але, здаецца, такую вот лічбу Лукашенко і гаварыў, называў, што вот нам тут дастаткова 5-6 партый, а болей Да, і не трэба. да, Да, я думаю, что примерно вот к этой пятерочке и все сведется, да. то есть вот Лукашенко сказаў, зараз законопроект так зроблены, каб вот стока і засталося. Ну да, сейчас вот таким индикатором, сколько этих будет партий, 5, например, или 10, является вот это требование к численности партии. Сколько они поставят, или 3 тысячи, или 5 тысяч. Если поднять до 5 тысяч, то этих партий точно будет не больше 5. Если 3 тысячи, то еще можно говорить о том, что до 10 может быть этих партий. Но это, на мой взгляд, грубый такой, условный. Ну, Да вас вось, я выбачаюся, тут просто поправляюць Михаила Ивановича, кажуць, што дзяржслужбоўцы могуць быць членамі партыі, в законе о дзяржслужбе Да. таких обмежеваний нема. Я так скажу, что соглашаюсь с этим замечанием, что членами партии не могут только быть судьи, прокуроры, следователи, сотрудники органов внутренних дел, госбезопасности, комитета госконтроля. Но остальные госслужащие могут, но это крайне нежелательно. И главное, что они могут быть членами только правильной, в кавычках, партии. Канстытуцыйнай, як хтосьці агучыў, што застануцца канстытуцыйныя партыі і, ну, як сказаў, таксама працытую Вадзіма Гігіна, ну і вот нібыта 20% ёсць там грамадства, якое па вуліцах ходзіць не інстытуцыяналізаванае, ну і яно таксама мусіць быць прадстаўлена. Таму я не выключаю, што, ну, нешта ўсё ж такі больш шырока застанецца. Я крышачку больш аптымістычна, можа быць, выкажуць, таму што спадзяюсь ўсё ж такі на цвярозы розум тых, хто піша вось гэты праект з боку Мін'юста. А я, калі там быў, ўсё ж такі бачыў, што там людзі, ну, яны прафесіяналы, просто залежыць ад таго, ад тренда, куды там воля тых, хто кіруе, павернецца. Так яны і будуць рабіць. І, конечно, спадзяюсь ўсё ж такі на ўзважлівую пазіцыю тых, хто будзе прымаць гэты закон. Таму што як яны будуць потым паказваць, як яны будуць, умоўна кажучы, пасля гэтага праводзіць выбарчыя кампаніі. Калі выбаршчыкі будуць пераходзіць і не бачыць ні адну палітычную партыю, да, за якую можна аддаць свой голас. Можа быць, гэтага дабіваецца ўлада. Вот. Гэта таксама вялікае пытанне. Дарэчы, вось цікавае пытанне, як вы лічыце, наколькі на фоне гэтага і новага праекта і перарэгістрацыі будучай маюць пад сабой, ну, подставы, спадзяванні на рэгістрацыю новых партый. Заявілі ж пра рэгістрацыю партый, хочуць. Ну, прынамсі, той же самы Латушка ўжо пасля перамогі нібыта плануе рэгістраваць сваю партыю. Але вот партыя Віктара Бабарыкі, да прыкладу, там ці іншыя якія-небудзь. Вот наколькі перспектыўна на фоне, вот, што зараз мы тут абнавім палітычнае поле і, калі ласкава, вам новыя партыі? Я считаю, что это будет зависеть от договоренности на высшем уровне. Вот, потому что контакты такие будут, конечно, в ближайшее время, и будут оговариваться какие-то условия сотрудничества. Вот, и одним из таких условий будет возможность действительно легализации, ну, так скажем, провластных и пророссийских партий. Вот, поэтому я не исключаю того, что вот эта вот партия «Разом», она вполне может быть зарегистрирована. Это в интересах как и действующей власти, и в интересах Российской Федерации, российских властей.
Вот. Ну и будут в большей степени, конечно, провластные партии, очевидно, получат приоритет. Но могут и оппозиционные партии, я считаю, тоже, ну, оппозиционные в кавычках я беру, тоже быть зарегистрированы. Почему и нет? Потому что... ЛДПБ, они же кажут, что они Ну да, вот они оппозиция оппозиция. конструктивная. Ну, абсолютно точно, да. Они могут так себя считать, но я думаю, что и, в принципе, социал-демократы, ну, могут быть зарегистрированы. Главное преодолеть вот это требование численности, чтобы собрать действительно необходимое количество. И добавить конструктиву. И, ну, может быть, а может и держаться своей линии. Дело в том, что партия не может так вот произвольно добавлять чего-то. У партии есть программа, она должна ее придерживаться. Поэтому, походя, так сказать, менять программу под какое-то требование власти, наверное, я бы не стал. Я в одну ремарку таксама дадаў адносна таго там, прарасійскасці рэгістрацыі. Так тут і хадзіць далёка не трэба, яны ўжо ёсць гатовыя зарэгістраваныя прарасійскія. Той самы ЛДП гэта фактычна стваралась як філіал ЛДПР у свой час. Я не думаю, што яны там вось гэту пупавіну да гэтага часу перарэзалі, бо вельмі частыя візіты іхнага кіраўніка у Расію і перамовы. Тое самае датычылася і заднепряннага. Рэспубліканская партыя працы і справядлівасці з пастаяннымі сустрэчамі з Сергеем Міронавым. Кіраўніка справядлівай Расіі, зараз яна змяніла назву партыя. І тое, што там зараз адбылося, гэта фактычна змена, рэйдэрскі захоп партыі у РППС, так, і там барацьба паміж ідэолагамі, так, і прадстаўнікамі рускага свету. І вот прадстаўнікі вось гэтай ідэолагі праўладныя, да, яны вот на дадзены момант, на мою думку, взялі пад кантроль вось гэтую партыю і будуць яе спрабаваць, ну, нейкае, ну, думаць, што з ёй рабіць. Ці пакідаць, і ўсё ж такі напаўняць яе сэнсам, тому што ёсць і дэпутаты ў палаце прадстаўнікоў, чалавек 6, калі не памыляюсь, і больш за 150 дэпутатаў у розных мясцовых саветах, як кажуць, в одно імгненне пазбавіцца вот ад гэтага, ну, это, конечно, ну, не думаю, што ўлада на гэта адважыцца. Ну что ж, вот выказыванне Михаила Пастухова наконт магчымасці рэгістрацыі партыі Віктора Бабарыкі вместе адзначу, не разам. Яна афіцыйна там как бы у документах, наколькі я разумею, называется. Вот як вы... Ну, название должно быть на 2 языках в любом случае. Можа быць, у любым выпадку вам кажуць, зразумеў, што Пастухов ўсё ж таки лічыць Бабарыка агентам Кремля. Ну, так сказать, я не высказывался на этот счет. Вот. Но пришел час. Но во всяком случае, конечно, значит, интересы, возможно, России в какой-то степени, значит, Бабарика все-таки представлял бы, поскольку он как бы от соответственного, значит, «Газпрома», то, значит, наряду со своими интересами, конечно, могли отражаться и интересы российского капитала. Этот факт отрицать, мне кажется, не стоит. Ну что ж, больш падрабязна мы паговорым пра партыю вместе, ці ўсё ж таки разам, бо сайт двухмоўны. Завтра у нас у гостях будзе Максим Багрыцоў і паговорым пра планы па рэгістрацыі. Ну, я на заканчэнне яшчэ раз нагадаю, што Беларуская сацыял-дэмакратычная партыя і дакладней асабіста Михаил Пастухов распрацавалі свае прапановы, якія варта было б унесці ў закон аб палітычных партыях. Вось яны, і сёння такая, так бы мовіць, прэзентацыя, іх перададуць у Мін'юст і ва ўсе астатнія дзяржаўныя установы. Застаецца толькі спадзявацца, што прыслухаюцца да меркавання абазнаных людзей, экспертаў, і ўсё ж таки уключаць гэтыя праўкі у законапраект аб палітычных партыях. Хаця ў мяне, на жаль, ёсць вялікія сумневы. Дастаткова прыгадаць, колькі разоў прапановы свае аб зменах у выбарчае заканадаўства апазіцыя прапаноўвала, але так яны і не былі скарыстаныя. Дзякуй вялікі. Михаил Пастухов, Ігор Барысаў, Дміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.